Державна установа адукації, Вышэйшанская сярэдняя школа, імя герою Советского Союза Удовенки и Гаманенки, прымае ўдзел у акцыі «Нестандартны варыянт» і прадстаўляе верш Янкі Купалы «Спадчына». Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчына. Аб ёй мне баюць казкі сны, ясеннія праталіны і лесу шелест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будуць успаміны, на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг для вёсак вокатам, і тое нуднае ягня для яння зоў на пазвішчы, і крык вароненых грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзіны, ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя, усяго старонкай роднай.